Вітання усім. Касю, що здарилося? Ти так кричиш, що наполохатися можна. Вядома, кричу, бо у добраранку комп'ютер зник. Як зник? А ось так, зник і все. Яшчэ ўвечары ён стаяў вось тут. Я ведаю, увечары стаяў, а сёння ўжо не стаіць. Може, знаєш, хто взяв? Ну а чо? Я усім тэлефанавала. І Вані, і Ілле, і Вары, і Насці, і Б'яці, і Ягору. І ніхто не брав? Ніхто. Ну не сам жа ён збег. Вядома, не сам. Значыць, засталося толькі адно. Што? Компьютер выкрали. Хто? Домовик. Памятаете, некалькі дзён назад вы рассказывали, что у кожным доме домовик живет. Што, і у нас ён ёсць? А чым добраранкаўскі дом горшы за іншыя дамы? І домовик у ім таксама ёсць, я ўпэўнена. Але навошта домовіку камп'ютер? Бо ён разумным хоча быць, хоча не адставаць ад цывілізацыі. Ён не адстане. А як мы зараз без камп'ютера будзем? Трэба з дамавічком дамовіцца. Ну, каб ён камп'ютер наш вярнуў, задобрыць яго. Так жа раней рабілі, правильно? А як ми його задобрим? Лісік, што любяць дамавічкі? А я адкуль ведаю? Можа, як і дзеці, салодкае. Правильно! Што ў нас ёсць салодкага? Цукерки ёсць, пячэнне. Хутенька, Маргошу, нясі ўсё сюды. Добра. А мы з табой, разумнік, запіску дамавіку напішем. Присмаки подрихтовали. Читайте, что вы ему написали. Читай. Паважаны дамавік. Дамавік добраранка. Вярні, калі ласка, наш камп'ютер. А мы табе узамен салодкія падаруначкі. Частуйся на здароўе і болей без дазволу рэчы не бяры. Усё правильно написали. Давайте усе пачастункі у кошык покладем. І запіску туды ж. У другім пакоі поставим і чакаць будем. А пакуль давайте мультфільм паглядзім. А то нешта я расхваляваўся. Супакоіцца неабходна. Давайте. Давайте. Ой, глядзіце. Пакуль мы мультфільм глядзелі, камп'ютер з'явіўся. Ну і ну. Гэта дамавік яго вярнуў. Я зараз погляжу, что там с кошиком. Сябры, для тых, хто не з самага пачатку глядзіць сёння наш добраранак, тлумачым, у нас камп'ютер знік. Гэта добраранкаўскі дамавічок яго ўзяў. Я ўпэўнена. А каб вярнуў, мы яму прысмакі ў суседнім пакоі пакінулі, запіску напісалі. Вось ён і вярнуў. Ну што, Маргоша? Ну што? Кошик пусты, только записка. Тая, што мы пісалі. Не, послухайте. Мае даражэнькія, камп'ютер вяртаю. За прысмакі дзякуй, заўсёды ваш Д. Вось дык ну! Няўжо гэта праўда? Я, шчыра кажучы, не вельмі веру ў дамавіка. А я верыла. Мне заўсёды здавалася, што за намі нехта назірае. І я вельмі радая, што жыве ў нас дамавічок. Эу, дамавічок! Ты нас чуеш? А дарэчы, як яго імя? Написано просто Д. А што гэта за Д? Сама поглядзі. На самой справе Д дамавік значыцца. Ён у нас безыменны непарадак. Імя ва ўсіх павінна быць. А мы гэта выправім, і гледачы нам дапамогуць. Правильно. Сябры, мы абвяшчаем конкурс пад назвай Імя для дамавічка добраранка. Напішыце нам свае прапановы наконт імені нашаму нябачнаму сябру. Можаце малюнкі партрэты ягоныя даслаць. А мы дамавічку зноў пасылку збяром. Усе вашы прапановы наконт імені і малюнкі туды пакладзем. Яму будзе прыемна. І мне так здаецца. І можа ён згадзіцца нам на вочы паказацца. Кася, дамавікі нікому не паказваюць. А з нашым мы, магчыма, дамовімся. Ён жа не просты дамавічок. Ён добраранкаўскі. Сябры, чакаем вашых прапаноў наконт імені дамавічка
І партрэты малюнкі яго. Цікава будзе паглядзець, як вы яго уяўляеце. Яшчэ раз нагадваем наши адрасы. Паштовы 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». А вось цікава, дамавікі мульцікі любяць глядзець. А хіба ёсць нехта на свеце, хто іх не любіць? Тады я прапаную зараз нашаму Д разам з намі мульцік паглядзець. Паважаны дамавічок, ты нас зараз бачыш, я ведаю. Запрашаем цябе і ўсіх нашых гледачоў на цікавы мультфільм. Класны мультик. А вось здорава было б, калі б да нас іншапланецяне якія заляцелі. Я ўпэўнены, што яны прыляталі на зямлю і не адзін раз. А чаму ж тады не выходзілі на сувязь з землянамі? Можа, і выходзілі з кім-небудзь, толькі забаранілі пакуль расказваць пра сустрэчу. Яшчэ не час. А вось каб у нашым дабраранку з'явіліся зараз іншапланецяне, вы б ім што сказалі? Ну, я б сказала, прывітанне госці з далёкага космасу. Рады вітаць вас на нашай зямлі. А я б адразу запытаў, адкуль вы да нас прыляцелі, з якой планеты, колькі светавых гадоў ляцелі. Няхай бы ўсё расказалі пра сябе. Цікава было б паслухаць. Не. Усё няправільна. Што няправільна, Кася? Вучыцеся, пакуль у вас Кася ёсць. Трэба адразу іншапланетных гасцей за стол пасадзіць, накарміць, а ўжо потым распытваць. Яны, можа, ляцелі мільёнаў светавых гадоў да нас, а вы адразу наляцелі са сваімі пытаннямі. Лічыш, што іншапланецянам адпачыць адразу неабходна? Вядома, і адпачыць, а потым мову нашу ім трэба вывучыць, каб мы разумець адзін аднаго маглі. І яшчэ можна іх з мульцікамі нашымі пазнаёміць. Тады б я вось гэты мультфільм іншапланецяніну паказаў. Адразу знаёмства і з мультфільмамі, і з нашымі літарамі. А давайте пагуляем у што-небудзь. Мы ж сёння яшчэ не гулялі. Прапаную веру-не веру па мульціках. Лесік, ты зможаш вось так без падрыхтоўкі пытанне задаваць? Вядома, тым больш, што мульцікі гэта мой канёк. Ну, паглядзім. Слухайце, першае пытанне. Ці верыце вы, што стваральнікі мульцікаў пра Вінні-Пуха паскорылі яго голас прыблізна на 30%? А на што яны гэта зрабілі? Можа, каб голас у Вінні атрымаўся больш смешным? А можа такое быць? Думаю, можа. Тады мы адказваем, што верым. І правільна робіце. Ура! Давай другое сваё пытанне. Так, ці верыце вы, што ў горадзе Томску ёсць гаворачы помнік герою аднаго мульціка? Помнік, які можа гаварыць. Не, быць такога не можа. Я не веру. А я чытала пра статую ваўка з мульціка «Жыў-быў пёс». І ён, здаецца, гаварыў фразу з мульціка. Значыць, верыш, Маргоша? Я адкажу, што веру. І правільна, «Шчас спяю», гаворыць гэты воўк. Ой, як цікава! Будзем у Томску, абавязкова наведаем гаворачы помнік. А цяпер маё апошняе пытанне. Ці верыце вы, што ёсць воўк, які ўмее граць на гітары, катацца на лыжах і каньках, а яшчэ водзіць машыну і матацыкл? Ну, калі ён воўк дрэсіраваны і ў цырку працуе, тады можа і так. Кася, воўк гэты мультыплікацыйны. Правільна! Пытанне ж я па мульціках задаю. Ну так, ну тады... Што вы скажаце, сябры? Воўк з мульціка, ну пачакай! Вядома! Як жа я пра яго забылася? Дык што вы адказваеце? Мы адказваем, што верым. І гэта сапраўды так.
А яшчэ гэты воўк цудоўна спраўляецца з аўтакраном і камбайнам. Ён малайчына. І мы малайцы. І ты, Лесік, малайчына, пытанні ў цябе супераўскія. Дзякуй. Думаю, і нашаму дамавічку сённяшні добраранак спадабаўся, правда? Ну а зараз час развітвацца. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце. Ну, пачакай.